тут нарадзіўся наш першы народны паэт Беларусі Янка Купала. І жыў зусім маленькі хлопчык, толькі да года з бацькамі. І таму нашу вязанку называюць калыска паэта. І калі мы з вами пройдзем у другую палову хаты, то мы такую калыску і пабачым. Дык вось цяпер пра сям'ю. Бацькі, калі жылі ў нашай вязанцы, то прозвішча ў бацькоў было Луцевічы. І ў нас ёсць на фотакарцы яго мама. Паслухайце, якое цікавае імя ў мамы было. Бянігна. Кажуць, можа, Беня яе звалі. А ў некаторых звестках ёсць запісана, што маму звалі Багуміла, Богумілая. Ёсць успаміны сясцёр Янкі Купалы, якая маці была ў маладосці, бо ў нас няма такой фотокарткі. Даволі прыгожая жанчына, спакойная, ураўнаважаная, вельмі добра спявала, песень много ведала, і яе называлі Пявуння Бянігна. Бацька паэта Дамінік Луцевіч, калі вы прыгледзіцеся, то гэта нават і не фотокартка, гэта проста намаляваны партрэт. А казалі, што бацька быў высокі, хударлявы, светлавалосы, з рыжай бародкай, трохі нервовы, але добры і вясёлы. Бацька чалавек быў граматны. Калі прыехалі бацькі ў нашу вязанку, яны пасяліліся ў хату, якая стаяла на месцы нашага музея. На сённяшні дзень у нас няма тут столькі будынкаў, колькі было раней. А яшчэ хочу сказаць, што гаспадарамі ўсёй гэтай прыгожай сядзібы былі польскія паны Замбжыцкія. Вось там на самым высокім месцы у нас, калі пойдзеце гуляць на пагорку, і стаяў такі шыкоўны дом гэтых Замбжыцкіх. Дом быў аж з 10 пакояў. І тут на польскай мове пішацца, якая гэта была сядзіба, які быў дом. 10 пакояў. І ўнутры стаяла і мэбля разьбяная, і фотокарткі, і карціны, і фартэпіяна было. А яшчэ паглядзіце, які парадны ўваход быў. Дык вось у зямлі у гэтых Замбжыцкіх было многа, і яны частку зямлі здавалі ў арэнду. Вось такімі арандатарамі ў нашай вязанцы і былі бацька і маці паэта. І пасяліліся бацькі вот у гэтай хаце, пра якую я распавядала, толькі вот у той палове. А тут жыла зусім другая сям'я. На нашай хаце ёсць такая мемарыяльная шыльда, то там напісана па старому стылю, што нарадзіўся ў чэрвені. Але цяпер мы адзначаем, што будучы паэт нарадзіўся ў нашай вязанцы 7 ліпеня. І нарадзіўся якраз у такую прыгожую ноч купальскую. І вот калі ўжо ён пачаў вершы складаць так свядома, то паглядзіце, як стаў вершы падпісваць. Купала, бо выбраў сабе другое імя, ці псеўданім, у гонар свята Купалля. А афіцыйна ва ўсіх дакументах наш паэт запісаны, што завуць яго Іван Луцевіч. А дома ў сям'і звалі Янка, Ясь, Ясік. І там у нас нават такі здымак ёсць, яму 6 гадоў. Але ў нашай вязанцы толькі да года жыў, і ніхто маленькага яго не сфотаграфаваў. Часта яго вучылі выпадковыя людзі, а самымі асноўнымі настаўнікамі былі кніжкі, якія трапляліся яму пад руку, каб іх прачытаць. Таму у нас тут аўтары, якія пісалі на польскай мове. Чаму ён чытаў кніжкі па-польску? Таму што калі жылі вот у такой сядзібе, як вязанка, у гаспадароў, звычайна гэтых маёнткаў былі добрыя бібліятэкі, але літаратура была па-польску. І таму, будучы паэт, чытаў і Міцкевіча, і Канапніцкую, і Ажэшка. Гэта ўсё было па-польску. І ў тыя часы ў іх каталіцкая ж была сям'я, у касцёлах таксама маліліся на польскай мове. І недалёка ад нас ёсць такі пасёлак Радашковічы. І там касцёл на Свяцейшай Троіцы. Ён сёння працуе, той касцёл. І менавіта ў тым касцёле нашага паэта хрысцілі. А паглядзіце, на якіх ён яшчэ музычных інструментах умеў граць. Простая дудачка. На ёй звычайна гралі хлопчыкі, якія кароў паслі. А яшчэ гэта дудачка па-беларуску называецца жалейка. Чулі бы жалейка. І на скрыпцы навучыў яго Батрак Мартын граць. Ні па нотах, ніякіх настаўнікаў яго не было. Ну, але слых быў добры, ён мог падабраць нейкую мелодыю. І нават сваю самую першую кніжачку вершаў, якую выдалі ў Пецярбургу, ён так і назваў, як сваю любімую дудачку – «Жалейка».
Ну что, пойдем по нашей Ехимовшине. Пойдем. В 1906 годзе приехал до нас Янка Купала працаваць вось на гэты бровар. Конечно, прайшоў час, шмат чаго рабілася за гэтым броварам, но нам прыемна, што той куточак і той кусочак бровар сапраўднага, на якім працаваў Янка Купала, ёсць. Захаваўся і дом для чорнарабочых, якія працавалі на гэтым бровары. 93 год. А Янка Купала приехал працаваць на бровар в 1906 годзе. Церпе изменения, пераведа бровар, але, відаць, нешта чакае свайго часу. Я думаю, что у нас будет час, я вот все равно думаю, что у нас таксама будзе маленькая сула. Бровар был отчинен в 1893 году, а дом для чернорабочих 1897 год. Бо уже не хапало народу своего и запрашали на час працы сезонной людей на бровар. И как им было жилье, это продумал пан, зрабіць вот дом для чернорабочих, які захаваўся, и мы карыстаемся им и до сей поры. Калі Купала прыехаў, мы ўбачылі бровар, убачылі дом для чорнорабочих. І яшчэ ў нас захаваліся два цудоўныя цікавыя свірамі, якія былі пабудаваны в 1851 годзе. Будаваліся яны для дзе захоўвалася зірня, малолася і захоўвалася. Яны зараз не адносяцца да культуры, но просто мы самі захоўваем. Каб можа будзе час, будуць грошы, адбудуем. І здесь нешта такое будзе, яшчэ адзін будынак гістарычна цікавы, хаця он і зараз цікавы. І мы ўбачым, што даказвае, што это будынкі з 1851 года, тут на камне выбіта. Ну, а вось гэта афіцыйна зараз это будынак калгасны, а некалі гэта быў будынак панскі. І калі Янка Купала прыехаў умацавацца да бровар, ён заходзіў у гэты будынак. І там на падлозе выбіта 1900 год. Это даказвае, што менавіта гэты будынак бачыў Янка Купала, калі працаваў на бровары. А потым яго паселілі, чаму у нас музей, бо яго паселілі ў панскую летнюю кухню і выдзелілі там яму одну комнату. Зараз мы пойдзем, покажу гэты летні будынак. А вось гэта летняя кухня панская стала прытулкам для Янкі Купалы. Калі у нас працаваў на бровары, он жыў здесь у одной комнате, из одних комнат. И чаму здесь музей? Потому что он здесь працаваў, жил, мроил и писал верши. И написал самый знакомитый наш верш, хотя у него все верши знакомитые, добрые, а хто там ідзе у вялікай той грамадзе, якую Горкі перавёў на рускую мову упершыню, а зараз она ўжо гучыць болей, чым на 101 мову. Ну а зараз мы прыйшлі к самому сакравеннаму. Захавалася дзвер, захавалася ручка, да якой дакранаўся Купала. Зараз тут ідзе рэстаўрацыя, у нас ремонт, но праз год вы ўбачыце тую комнату сапраўдную, якую бачыў Купала. Мы можам толькі заглянуць пакуль што уши і глянуць, што там тыя акенцы, у якія заглядаў Купала.
прыехалі сюды на ўласным аўтамабілі. А раней конна альбо брэчкай рушыў Купала па даўгінаўскаму гасцінца. Ведаеце адметны верш яго? Пусціўшы дома пагалосак, што я не душ, лячыцца час. Пакіну горад, еду ў вёску, набраць здароўя на падчас. Ляжыць пад коламі гасцініц, бягут прысадзены назад. Вакол бясконца свет, дзядзінец, палеткі, вёскі. Лес, як сад. Знаёмы мне шлях родны, даўгінаўскі вядомы шлях. Я вас пазнаёмілі з такой мясцінай Лысая гара. Купала сюда прыходзіў да сябра і там святкавалі купальню. У вёскі Рубеж Купала пазнаёміўся, ён пісаў сваю п'есу з жыхароў гэтага села. Я пісаў з рэальных людзей, рэальныя былі паводзіны. У бясядах, у малых бясядах жыў знакаміты сусед Зыгмунд Чаховіч. І ён за ўдзел у паўстанні 1863 года быў сасланы ў Сібір, а па вяртанні ён даглядаў жонку ў бібліятэку. Можна было как прыйсці і пачытаць. А Іван Луцевіч прыходзіў да яго, і Зыгмунд дазваляў яму браць з сабою кнігі чытаць надо. Янка Купала Іван Дамінікавіч Луцевіч нарадзіўся он у вёскі Вязанкі. Вы там былі, былі ў хаткі. Хто такі Іван Дамінікавіч Луцевіч? Гэта і паэт, і драматург, і публіцыст, і прарок нацыянальнага адраджэння. І ён першы народны паэт Беларусі. Якуб Колас другі. Вы можете убачыць першую апошнюю фатаграфію. Янка Купала трагічна пагібаў, не дажыў нават да 60-годдзя. Першы раздзел нашай экспазіцыі называецца «За свабоду сваю». Гэта і назва верша, і аўтограф верша, якой перад вами, дзе паэт выказвае найвялікшую любоў да свабоды і гатоўнасць адстойваць яе цаной свайго жыцця. Гэта блізкі круг Купалы, яго сябры і паплечнікі. Можна пазнаёміцца з Антонам Левіцкім. Ён жыў у Карпілаўкі. Антон Бычковскі, ён жыў на Лысай гары. Там святкавалі Купалы. Канешне, Купала прысутнічаў на гэтым свяце, заходзіў к свайму сябру. Потым, когда ён ажаніўся, і нарадзіліся дзеці, да дачкі Марыі ён стаў хросным бацькам. А сыну Пятру падараваў кніжку, і той з цягам часу перадаў яе у музей. І мы можам убачыць яе. Владзіслава Станкевіч, гэта будучая жонка Купалы. І яны пазнаёміліся падчас працы ў газетах «Наша Ніна» у Вільні. Паўліна Мядзёлка, яна выконвала роль Паўлінкі, п'есе «Паўлінка». Яна Лачынскі, гэта сябар дзяцінства і сваяк, то есть ён стаў мужам сястры Марыі. Зыгмунд Чаховіч, да якога прыходзіў Купала за кнігамі. А ў Карпілаўку да Ядвігі Наша прыязджала много знакамітых паэтаў, і Дмітрук Пядуля, і Паўліна Мядзёлка, і нават даже быў Якуб Колас. Ось так могла выглядаць хаціння дома, дробнай шляхты, да якой адносіўся род Луцевіча, і шафе кнігі пачатку 20-го стагоддзя. За столом пілі не толькі гарбаты, яшчэ чыталі новыя нумары газеты «Наша доля», «Наша Ніна». Калі вы звернеце ўвагу, яны напісаны лацінкай, беларускія словы лацінкай. Настенны гадзіннік Глорыя вытворчасці Густава Бекера, які належаў сваяку Яну Аўлачынскаму, і, можа, і Купала заводзіў гэты гадзіннік. Образ Маці Божай Вострабрамскай акрэслівае веравызнанне сям'і Луцевічай.
нагадвае пра Вільню, дзе некаторы час працаваў Купала. Ну, таксама яна сустракае жыхароў і гасцёў горада. Падтрымлівае ідэю барацьбы за свабоду паэма вандароўна напісаная в акопах. Галоўная гераіня ахвяра пана Патоцкага, якая адхіляе пакору, і ўсё ж дзяўчыну забіваюць. У нас есть аўтограф гэтай паэмы, і вы можете убачыць, што першапачаткова яна была прысвечана Паўліне Мядзёлкі. Но потым паэт выкрасліў прысвячэнне, адна з загадак мы не ведаем чаму. Гэты край раней называўся Лысагоршчынай. І з лысагорцаў шуткавалі, яны жывуць як паны, бо ядуць хлеб дзеравяны. А чаму так атрымлівалася? Таму што яны куплялі дрэвы, пілавалі, калі дарма бралі, і прадавалі як дрова. І яны жылі вельмі тут вільготна. А ў нас у нашай літаратурнай гасцёўні ёсць драўляныя кнігі. Калі ласка, можете прочитать, что он написал Купала. Это, конечно, копии, но все ж цікаво. Глядите на окуляру. Жнія, зв'язане сонцем, як цариця Ніви, як сама царевна в золотій короні, діяна у вяночку поміж спілим гонів. Это сапраўднае гэтае пісьмо Купала. І нават вы захаваліся і фотаграфіі, дзе Купала са студэнтамі-беларусамі ў Санкт-Петербургу. Захаваліся ўспаміны самай старой жыхаркі Карпілаўкі, якая спявала, і Купала з Антонам Лявіцкім запісвалі гэтыя спевы. І можна ўбачыць пражыццёвыя выданні, якія ўбачылі свет з 1908 года па 1926 год. Гэта калі Купала прыязджаў у акопы. Можна паглядзець, як выглядаў пісьменнік у розныя гады жыцця, які ён быў вельмі модны хлопец, і прыгожы. Аўтар яе азначыў як сцэны са шляхоцкага жыцця. Ён надаў асобам узрост не таму, што ён так захацеў, а таму, што яны такога ўзроста былі. І нават дзе памыліўся, то выкрасіў. Тры прэм'еры адбылося, но самае цікавае, першая у Вільні, другая ў Санкт-Петербургу, а трэця ў Радашковічах, куды былі запрошаны прататыпы гэтай п'есы. І людзі пабачылі сябе са стараны. Нават некаторыя перасталі вітацца з ім. Пабачылі сябе не ў лепшым выглядзе. П'еса «Раскіданае гнездо». Можна лічыць, што гэтая п'еса з'яўляецца аўтабіяграфічнай. Я вам показывала геалагічнае дрэва. Так вось, прадзед Купала збіраў дакументы, каб даказаць права на валоданне зямлёй. І галоўны герой гэтай п'есы, яны не маглі даказаць гэтыя права, і іх сагналі з роднага гнезда. Яшчэ пры жыцці Купала надаў гэтаму твору вялікую адзнаку. Таму што, відаць, болю ўсё ж захавалася. Я памру, але раскіданае гнездо займе яшчэ на сцэне сваё пачэснае месца і загаворыць на поўны голас. Я ўклала ў гэту п'есу лепшае, што было ў маёй паэзіі і прозе. І наша вот такая апошняя частачка акопаўскага жыцця. У канцы 30-х гадоў
все рушится, да. Ну, там в 26-м году уже купил себе дом у Мінську, он уже и мать перевез туда, уже видел, что тут уже нема чего робить, да. А в конце 30-х годов уся арештовують. І наш простор белого чистого дуба зміняється чорні хмари. Но все же есть надія на лепше. Як і в картині Гуновича, спредвічне. Все будет добре. У нас даже зеленая галиночка у нас дубовая.